Працяг кампаніі за чыстае паветра ў Новаполацку мы праводзілі відэаздымкі наваколля каля завода «Полимир», вытворчае аб'яднанне «Нафтан». Там няма ніякіх знакаў, которые забаранялі бы рабіць фота ці відэаздымку. Але нягледзячы на это, супрацоўнікі аховы завода «Полимир» выскочылі з прахадной і спрабавалі затрымаць відэааператарку Татьяну Мастыкіну. Он объясняет, что у нас нельзя на проходную на каждую висит. Мы на проходную не ходим. Мы там никогда и не были. Ваше патрабаванні зараз нічым не падмацаваны. І пасля яны выклікалі старэйшего па змене, который пад'ехаў, і яны прад'яўлялі дзіўныя прэтэнзіі, навошта мы здымаем каля заводу. Территорию завода снимать запрещено. Территорию завода. Мы не на территории завода. Но все равно вы находитесь возле территории завода. Казалі, што здымкі забаронена, але не змаглі прад'явіць ніводнага нарматыўна-правовага акта, дзе бы было прапісана, што забаронена рабіць відэаздымку каля завода «Полимир». Он есть написано на КПП. Снимать запрещено. І мы лічым, што раз няма ніякіх нарматыўных дакументаў, няма забараняючых знакаў, іх дзеянні былі просто нейкім адсебяцінай па сутнасці. Это было перавышэнне паўнамоцтваў.